Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Благаслаўлёны Бог наш спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Божа наш, слава Табе, Уладару нябесны, Уцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны, усё напаўняеш. Скарбніца дабра і жыцця падаўча, прыйдзі, пасяліся ў нас, і ачысці нас усяго благога. І збаў добрыя душы нашы, святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Пресвятая Тройца, зжалься над намі, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару даруй бясчынствы нашы, святы наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Божа, дзеля імя Твайго збаў мяне і сілаю Тваёю судзі мяне. Выслухай, Божа, малітву маю, пачуй словы вуснаў маіх. Бо вось чужынцы паўсталі супраць мяне, і сільныя шукалі душы маёй. Яны не мелі Бога перад сабою, але Бог памагае мне, і Гасподзь заступнік душы маёй. І Ён паверне зло на ворагаў маіх, у справядлівасці Тваёй выгубіць іх. Ахвотна прынясу ахвяру Табе і буду дзякаваць імю Твайму, Госпадзе, бо так добра, бо Ты выбавіў мяне ад усякай бяды, і вока маё глянула на ворагаў маіх. Пачуй, Божа, малітву маю, і не пакінь без увагі просьбу маю. Прыхіліся да мяне і выслухай мяне. Я засумаваў марнаслоўем маім, і ўстрывожыўся ад голаса ворага майго, і ад уціску грэшніка, бо яны ўзвалілі беззаконне на мяне, і ў гневе варагавалі супраць мяне. Сэрца маё ўва мне ўстрывожылася, і жах смяротны апанаваў мяне. Страх і трапятанне прыйшлі на мяне, і цемра пакрыла мяне. І сказаў я: «Хто дасць мне крылы, як у голуба, і я палячу і спачыну?» Вось я ўцёк далёка і пасяліўся ў пустыні, чакаў таго, хто збавіць мяне ад маладушнасці і ад буры. Знішчы іх, Госпадзе, і раздзялі языкі іх, бо я бачыў гвалт і разлад у горадзе. Дзень і ноч ён будзе хадзіць вакол яго, па мурах яго, унутры яго беззаконне, крыўда і няправеднасць, ліха і здрада не зыходзяць з плошчаў яго. Бо калі б мяне зневажаў вораг, я б сцярпеў, і калі б той, што ненавідзіць мяне, пышыўся перада мною, я б схаваўся ад таго. Ты ж, чалавеча, аднадушны, праваднік мой і знаёмы мой, які рабіў салодкім мне супольнае застолле, у згодзе мы хадзілі ў дом Божы, хай прыйдзе смерць на іх, і сыдуць жывымі ў бездань, бо злосць пануе сярод іх, у дамах іх. Я ж клікаў Бога, і Гасподзь пачуў мяне. Увечары, раніцай, апоўдні буду казаць і абвяшчаць, і Ён пачуе мой голас, захавае ў супакоі душу маю ад тых, што націскаюць на мяне, бо многім былі са мною. Бог пачуе, і той, што існуе вечна, упакорыць іх, бо няма для іх павароту, таму што не збаяліся Бога. Ён працягнуў руку сваю для адплаты, яны апаганілі запавет Яго, разбегліся ад гневу аблічча Яго, і сэрца іх наблізілася. Словы Яго былі мякчэйшыя за алей, але насамрэч яны стрэлы. Ускінь клопат твой на Госпада, і Ён падтрымае цябе, не дазволіць ніколі праведніку пахіснуцца. Ты ж, Божа, звядзеш іх у гібельную яму, людзі лютыя і крывадушныя не дажывуць і да паловы дзён сваіх. А я, Госпадзе, спадзяюся на Цябе. Той, хто жыве пад аховаю Усявышняга, пад покрывам Бога Нябеснага паселіцца, ён скажа Госпаду: Ты мой заступнік, мая абарона, Бог мой, і на Яго спадзявацца буду. Бо Ён выбавіць цябе ад сецяў лоўца і ад злоснага слова, і Ён пакрые цябе плячамі сваімі, і пад крыламі Яго будзеш жыць бяспечна. Праўда Яго, як панцыр, аточыць цябе, не збаішся жаху начнога, ані стралы, што ляціць удзень, ні страху, што ходзіць поцемкам, ні напасці і беса паўдзённага. 1000 падзе побач з табою, і 10 000 праваруч цябе, але да цябе не наблізяцца. Ты толькі глянеш вачыма тваімі і ўбачыш адплату грэшнікам, бо ты сказаў: Ты, Госпадзе, надзея мая, Усявышняга Ты выбраў сабе за прытулак. Ніякая бяда не сустрэне цябе, і пошасць не наблізіцца да жылля твайго. Ён загадае анёлам сваім пра цябе, сцерагчы цябе, куды б ты ні ішоў. На руках сваіх панясуць цябе, каб не спатыкнуцца аб камень назе тваёй. На аспіда і базыліска наступіш, і патопчаш льва і змяю. Таму, што ён усклаў надзею на мяне, я выбаўлю яго і абараню яго, бо ён спазнаў імя маё. Будзе клікаць мяне, і я адгукнуся яму, буду з ім у дзень суму, выбаўлю яго і услаўлю яго, доўгім жыццём напоўню яго і дам яму ўбачыць збаўленне маё. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, алілуя, слава Табе, Божа. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. У Табе, Маці, верна захаваўся вобраз Божы. Узяўшы крыж, ты пайшла ўслед за Хрыстом і на справе навучала не клапаціцца аб целе, бо яно прамінае, але дбаць пра душу, рэч несмяротную. Дзеля гэтага разам з анёламі радуецца Святая Марыя, Дух Твой, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Багародзіца, ты сапраўдная вінаградная лаза, што ўзрасціла нам плод жыцця. Просім Цябе, Уладарка, разам з святымі апосталамі, маліся за збаўленне душаў нашых. Гасподзь Бог благаслаўлёны, благаслаўлёны Гасподзь дня ў дзень. Памагае нам Бог збаўлення нашага, Бог наш, Бог, які збаўляе. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Усесвятая Тройца, жалься над намі. Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару даруй бясчынствы нашы. Святы, наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Уладару нябесны, Суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны, усё дапаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўча. Прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добры душы нашыя. Слава на вышынях Богу і на зямлі супакой, і добрая воля між людзей. Слава на вышынях Богу і на зямлі супакой, і добрая воля між людзей. Госпадзе, адамкні вусны нашыя, і вусны нашыя пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Благословенное валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. У міры Госпаду памолімся. Voor de vrede van boven en de redding van onze zielen, laten we de Heer bidden. За мір на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. Voor dit heilige huis en voor allen die er met geloof, eerbied en vreze Gods binnentreden, laten we de Heer bidden. Господи, змилуйся. За святейшего Вселенского архиерея и Отца нашего Франтишка Папу Римского, боголюбного епископа нашего Яна, почестного апостольского визитатора архимандрита Сергея, почестных святароў, диаконов у Христе, усё духовенство и людей Господу помолимся. Господи, змилуйся. Voor onze koning Filip en geheel zijn huis en leger en geheel het Belgisch volk, laten we de Heer bidden. Господи, змилуйся. За Богом стероженную краину нашу Беларусь и увесь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своему народу всех нас, Господу помолимся. Господи, змилуйся. Voor deze stad, voor iedere stad en voor ieder dorp en voor de gelovigen die er wonen, laten we de Heer bidden. Господи, змилуйся. За Богом стероженные народы, украинский, польский, российский, литовский, и все народы, лёсы яких пересеклись с лёсом народу нашего, Господу помолимся. Господи, змилуйся. Voor gunstig weer en goede opbrengst van de vruchten der aarde en vreedzame tijden, laten we de Heer bidden. Господи, змилуйся. За подорожников по морю, земли у поветры, за недужих, тых, что терпят, за зняволенных избавление их, Господу помолимся. Господи, змилуйся. Dat wij behoed mogen blijven voor alle kwellen, toorn, gevaar en nood, laten we de Heer bidden. Господи, змилуйся. Заступися, сжалься, збав и стерожи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, змилуйся. Успомянувши наисвятую, всячистую, наиблагословенную, славную владарку нашу Богородицу и завсюды Деву Марию всех святых, сами себе и один одного, и все життя наше Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Бо Тебе належится всякая слава, пошана и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Благослови, душа моя, Господа. Душа мая Госпада, і ўсё нутро маё, хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы, багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё, хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хвалі, душа мая, Господа, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада, буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення, захацеў прыняць цела ад Святое Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Laten wij nogmaals en nogmaals in vrede de Heer bidden. Heer, ontferm u. Ondersteun ons, red ons, ontferm u over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Heer, ontferm u. Laten wij onze zeer heilige, onbevlekte, zeer gezegende, glorierijke vorstin, de moeder van God, en altijd maagd Maria en alle heiligen gedenken en onszelf en elkaar en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Aan u, o Heer. Want Gij zijt een goede en menslievende God, en u zenden wij lofprijzen toe. Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амэн. О валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны бачаць Бога. Бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго пераследуюць за праўду, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і пераследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць, устаньце, выйсхайт, статуп. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых. Хвал нас, якія пяём Табе, Алілуя, Алілуя, Алілуя. Слава спрадвечная з Айцом і Духам, ад Дзевы народжаная для збаўлення нашага, усхвалім, верныя, і паклонімся Яму, бо Ён захацеў добраахвотна целам узысці на крыж і смерць пацярпець, і ўваскрасіць памерлых слаўным уваскрасеннем сваім. У Табе, Маці верна, захаваўся вобраз Божы. Узяўшы крыж, ты пайшла ўслед за Хрыстом і на справе навучала не клапаціцца аб целе, бо яно прамінае, але дбаць пра душу, рэч несмяротную. Дзеля гэтага разам з анёламі радуецца Святая Марыя, Дух Твой. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Грахамі ўсякімі раней перапоўненая, ты, пакаяўшыся, сталася нявестай Хрыстоваю і, пераймаючы анёльскае жыццё, дэманаў перамагаеш зброяй крыжоваю. Дзеля гэтага ты цяпер нявеста Валадарства, Марыя слаўная, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Магутная Валадарка Багародзіца, мы, верныя слугі Твае, выбаўленыя Табою ад бедаў, песні ўдзячнасці і перамогі Табе прыносім. Ты ж, маючы сілу непераможную ад усякіх напасцяў, выратуй нас, каб нам усклікнуць Табе: радуйся, Дзева Маці. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Бо Ты святы, Божа наш, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, Святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І Твайму Духу. Мудрасць. Пракімен. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Бог вядомы ў Юдэі, у Ізраілі вялікае імя Яго. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Габрэяў. Слухайма ўважліва. Браты, Хрыстос, з'явіўшыся, як першасвятар будучых даброццяў, праз вышэйшую, дасканалейшую і не рукой, значыць, не на гэтым свеце створаную палатку, і не праз кроў казлоў і быкоў, але праз уласную кроў увайшоў раз і назаўсёды ў святое, здабыўшы вечнае адкупленне. Бо калі кроў казлоў і валоў разам з попелам цяліцы, калі пакрапіць імі, усвячае нячыстых, даючы ачышчэнне цела, дык тым больш кроў Хрыста, які ахвяраваў самога сябе Богу праз Духа Святога, ачысціць сумленне наша ад мёртвых учынкаў, каб служыць Богу жывому. Мір табе, чытальнік. І Твайму Духу. Мудрасць. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пяяць Богу, Збавіцелю нашага. Алілуя, алілуя, алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць святое Евангелле, мір усім. І Твайму Духу. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час вучні Ісуса разам з Ім, узыходзячы ў Ерусалім, былі, і Ісус ішоў наперадзе іх. А яны жахаліся, і, ідучы следам за ім, былі ў страху. Паклікаўшы 12, ён зноў пачаў ім казаць пра тое, што з ім будзе. Вось мы ўзыходзім у Ерусалім, і Сын Чалавечы выдадзены будзе першасвятарам і кніжнікам, і засудзяць яго на смерць, і выдадуць яго язычнікам, і паглумяцца з яго, і біць будуць яго, і аплююць яго, і заб'юць яго, і на трэці дзень уваскрэсне. Тады падышлі да яго сыны Зевядзеевыя, Якуб і Ян, і сказалі: «Настаўнік, мы хочам, каб ты зрабіў нас, чаго папросім». Ён сказаў ім: «Чаго хочаце, каб я зрабіў вам?» Яны ж сказалі яму: «Дай нам сесці ў цябе аднаму праваруч, а другому леваруч у славе тваёй». Але Ісус сказаў ім: «Не ведаеце, чаго просіце. Ці можаце піць чару, якую я п'ю, і хрысціцца хрышчэннем, якім я хрышчуся?» Яны адказалі: «Можам». А Ісус сказаў ім: «Чару, якую я п'ю, будзеце піць, і хрышчэннем, якім я хрышчуся, будзеце хрысціцца. А даць сесці ў мяне праваруч ці леваруч не ад мяне залежыць, а каму ўгатавана». І, пачуўшы, дзесяцёра пачалі абурацца Якубам і Янам. А Ісус, паклікаўшы іх, сказаў ім: «Вы ведаеце, што тыя, хто лічацца князямі народаў, пануюць над імі, і вяльможы іхнія ўладараць над імі. Але не так хай будзе паміж вамі, а хто хоча быць большым між вамі, хай будзе вам слугою. І хто хоча між вамі быць першым, хай будзе ўсім рабом. Бо і Сын Чалавечы не на тое прыйшоў, каб яму служылі, а каб паслужыць і аддаць душу сваю, як выкуп за многіх». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Мілыя Богу браты і сёстры, пятая нядзеля Вялікага посту. Засталося 2 тыдні да Вялікадня, да святой Пасхі, дня, у які мы ўзгадваем уваскрасенне Госпада і Бога і Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста. Вельмі урачыстае і вялікае свята, вясёлае свята. Мы ведаем, наколькі наш дух радуецца ў той дзень і наколькі невытлумачальная духоўная весялосць апаноўвае кожным чалавекам, які ўдзельнічае ў набажэнстве, а потым святкуе разам са сваёй сям'ёю, сваімі бліжнімі і сябрамі. Але таму вялікаму святу папярэднічала трагічная падзея, якая здарылася з нашым Адкупіцелем. Ягонае забіццё, катаванне, забіццё і смерць і пахаванне ў магіле. Сёння Евангелле апавядае менавіта пра тую дарогу Госпада на сваю муку, на сваё цярпенне ў горад Ерусалім. Ён набліжаецца да свае смяротныя пакутніцкае гадзіны і вельмі, вельмі перажывае. Мы ведаем з другіх Евангелляў, наколькі ён моцна перажывае, і нават нейкі нутраны чалавечы страх апаноўвае ім так, што ён потым у Гэцэманіі будзе прасіць нябеснага Айца, каб яго абнесла гэтая чара. Настолькі трагічная, настолькі цяжкая для яго хвіліна. Ён хоча гэтаю хвілінаю падзяліцца са сваімі сябрамі, са сваімі бліжнімі, якія ідуць побач з ім, якія ўжо 3 гады з ім ходзяць, ядуць і п'юць, бачаць цуды. Адным словам, зліліся з ім у вельмі цеснае сяброўства. І што мы назіраем у сённяшнім Евангеллі? Господ гаворыць, што ён ідзе ў Іерусалім, і там яму належыць цяжка пацярпець, быць аддадзеным у рукі кніжнікаў і фарысеяў, потым быць аддадзеным у рукі язычнікаў і быць забітым. І наколькі дзіўны момант, сведкамі якога праз чытанне Евангелля мы становімся. Ён гаворыць пра сваю душэўную пакуту і пра той страх, які перажывае, і пра тыя нечалавечыя, нялюдскія цярпенні і несправядлівасць, якую яму належыць перажыць. Але чым занятыя ягоныя вучні, ягоныя сябры, якіх ён сам назваў сябрамі? Яны пераймаюцца, якое месца яны зоймуць у ягоным валадарстве. Якія крэслы, якія пасады міністэрскія яны атрымаюць, таму што яны на той момант чакаюць, як і ўсе юдэі, зямнога валадарства нябеснага. Яны вераць, што Хрыстос ідзе ў Ерусалім увацарыцца, скінуць акупацыйную ўладу рымскую і стаць уладаром народу ізраільскага. А яны, паколькі былі ўвесь гэты час побач з ім, ягоныя абранцы, стануць ягонымі міністрамі, будуць сядзець у розных крэслах, камандаваць народам, адным словам, стануць князямі і ўладарамі народу абранага. Яны не чулі, што казаў перад гэтым Господ, таму што не маглі чуць. Калі чалавек дбае пра сябе і пра сваё становішча, то голас Божы не чуцен у ягоных вушах, у ягоным сэрцы, не знаходзіць водкліка. І што б яму не казалі, якія б пропаведзі яму не прамаўлялі, колькі б не ўгаворвалі, ён усё роўна вяртаецца на сваю блявоціну. Так гаворыць Пісанне. Вяртаецца да таго часу, пакуль усё ж такі не знойдзе ў сабе сілы карэнным вобразам пачаць перамяняць сваё ўласнае жыццё. І ў гэтым кантэксце мы ўзгадваем менавіта сёння святую вялебную Марыю Егіпецкую. Хто не ведае жыцця яе? Безумоўна, людзі, якія ходзяць у царкву ўжо шмат гадоў, ведаюць і неаднаразова чулі, наколькі бяспутнае жыццё праводзіла гэтая жыхарка Александрыі, егіпцянка, якая гандлявала сваім целам, уводзячы ў спакусу розных людзей, і дайшла да такой ступені падзення, што нават калі напярэдадні Пасхі паломнікі сабраліся ехаць у Іерусалім на пакланенне гробу Гасподняму, яна напрасілася на карабель плысці разам з паломнікамі. Але рабіла гэта не дзеля таго, каб замольваць ехаць свае грахі і здзейсніць нейкае дабрачыннае падарожжа, а з адзінаю мэтаю спакушаць паломнікаў і ўводзіць іх у грэх, чым і займалася ўсю дарогу. Калі яна прыйшла ў Іерусалім, і ўвесь народ пачаў уваходзіць у храм Гасподні, Марыя таксама пачала набліжацца да дзвярэй храму Божага, але нябачная сіла пачала адштурхоўваць яе і не пускаць увайсці ў святыню. Пасля шматлікіх спробаў яна адчула глыбокае пакаянне і зразумела, праз што яна не можа ўвайсці ў храм Божы, у святыню. Пасля таго яна аддалілася на пустыню, дзе правяла больш 40 гадоў. Яе вясёлае жыццё, яе радаснае жыццё, сябручкі, сябровачкі, п'янкі, блуд, усё гэта засталося па-за спіною, і яна засталася адною. Як вы думаеце, ці ўспомніў хто пра яе, калі яна аддалілася на пустыню, з тых сябручкоў і сябровачак, з тых таварышак і таварышоў, якія сядзелі з ёю за сталом, якія блудзілі і праводзілі жыццё бяспутнае? Напэўна, калі б яны яе помнілі, то яны б яе адшукалі ў той пустыні, у якой яна апынулася. Пустыні не столькі матэрыяльнай, а пустыні духоўнай, Таму што яна спустошыла ўсё сваё жыццё. Яна страціла ўсё, змарнавала ўсё і апынулася сам-насам перад сваім сумленнем. Мы гаворым і называем той стан, у якім яна апынулася, пакаяннем. І гэты пост, які царква накладае, да якога заклікае вернікаў добравольна далучыцца, перадусім не ёсць пастом як устрыманасцю ад ежы, пітва ці чагосьці яшчэ, і нават языка, як я ўвесь час кажу, і нават тых злыбедаў, якія ўчыняем мы адзін аднаму. А перадусім гэта час закліку Божага да пакаяння. Пакаянне па-грэцку — гэта метаноя. Метаноя перакладаецца на нашую мову як перамена спосабу мыслення, спосабу думак. Чалавек поўнасцю перамяняецца. Іншае значэнне гэтага слова, калі чалавек ідзе ў некую дарогу, куды ён накіраваўся і збудаваў сабе план ісці, напрыклад, у нейкі горад. І раптам прыходзіць да яго знянацку перамена мыслі, і ён вяртаецца назад. Вяртаецца назад з таго месца, з якога ён выйшаў, каб пачаць новае жыццё. Па-габрэйску гэтае слово тшува перакладаецца трохі інакш. Яна перакладаецца, гэта пакаянне, тшува. На нашу мову мы перакладаем як пакаянне, раскаянне, але па-габрэйску гэта перакладаецца даслоўна як адказ, відповедь, ответ. Ответ на той нутраны голас, які Бог пакінуў у кожным чалавеку, у кожным з нас. На той голас, які ўвесь час табе кажа, калі ты робіш грэх, што ты робіш. Колькі разоў трэба гучаць у тваім нутры, каб ты нарэшце зразумеў, што ты праз учыненне раз за разам таго самага ўчынку, вялікага ці малога граху, застаешся на тым самым месцы і больш таго, нават не застаешся, а ўсё больш і больш дэградуеш, таму што жыццё тваё марнуецца, час марнуецца. І ты набліжаешся да тае часіны, калі табе будзе належаць даць адказ Господу Богу за той аванс жыццёвы, які ён табе даў. Святая Марыя пражыла ў пустыні 40 гадоў. Гэта дата сімвалічная, і вобраз Марыі, можна сказаць, сімвалічны для кожнага з нас. Таму што грэх выганяе нас у пустыню. Грэх выганяе, пазбаўляе сапраўднага сяброўства, пазбаўляе сапраўдных сувязяў, пазбаўляе ўсяго таго, аб чым насамрэч нутрана чалавек мроіць. Так што чалавек застаецца без вады, без пітва, на пякучым сонцы. І на працягу ўсяго гэтага часу не знаходзіць ніякай пацехі ад Бога. Пакуль не атрымае праз 40 гадоў сустрэчу са сваім Засімай. Той манах, які выпадкова сустрэў Марыю сярод гэтых дзюнаў пустынных, які праз год прынясе ёй прычасце, а на іншы год знойдзе яе цела і пахавае пры дапамозе цудоўнага спосабу, пры дапамозе таго, што леў выкапае ёй дол. Адзін са старажытных габрэйскіх філосафаў, багасловаў Майманіт сказаў, што сапраўднае пакаянне ты можаш адчуць, ці яно прыймаецца Богам і ці ты ў стане сапраўднага пакаяння знаходзішся, і ці ты апраўдваешся перад Богам, гэта калі ты атрымоўваеш тыя самыя абставіны, у якіх ты грашыў, атрымоўваеш магчымасць зграшыць. Прывык ты красці, прывык блудзіць, прывык зласловіць, прывык гневацца, прывык лянавацца, прывык піць, аб'ядацца. І пастанавіў сабе больш гэтага не рабіць. І вось праходзіць некаторы час, і ты атрымоўваеш магчымасць наесціся, напіцца, зблудзіць, украсці, ашукаць, абазваць чалавека, абзласловіць, разгневацца. І калі ты выстаіш у гэты момант спакусы, то твоё пакаянне прыймаецца Богам. Значит, ты на той дарозе, на якой павінен знаходзіцца. Значит, ты знаходзішся ў стане тае ласкі, якая цябе захоўвае і дапамагае табе ў гэты рашучы момант стацца тым чалавекам, якога прагне мець перад сваім абліччам і ў сваім валадарстве Бог. Мілыя Богу браты і сёстры, пятая нядзеля посту. Засталося ўсяго толькі 2 тыдні, каб мы выправілі тое, чаго яшчэ не выправілі. Каб мы склалі Богу пакаянне і выпрабавалі сябе, ці можам мы выстаяць у моманты спакусы. І асабліва у тых грахах, якія прызвычаіліся рабіць. Не ў тых грахах, которых мы ніколі не рабілі і не робім і не маем ніякай цягі да гэтых грахоў, а менавіта тых грахах, которые складаюць частку нашага неад'емнага жыцця. І у параўнанні з іншымі грахамі іншых людзей падаюцца маленькімі капрызамі і памылачкамі, якія можна дараваць саме самому. У той самы час, як не можам дараваць іншым правінаў іхніх. Хай добры і міласэрны Бог дае нам тую ласку, якой мы патрабуем, а прыклад і малітва святой Марыі Егіпецкай настаўляе нас на праўдзівую дарогу, дае нам магчымасць у самы адказны момант адчуць тую сілу, якая не дазваляе нам увайсці ў святое святых, спазнаць праўдзівую волю Божую і рашуча паступіць у сваім жыцці, каб карэнным вобразам адсекчы ўвесь вобраз і досвед жыцця, які нямілы Богу. Амін. Песню еще не выбрали. Включите свет, а то я крутила, думаю, что такое. У меня включено, что мне так темно. Потом, когда выключили, что я не стала. Ну и вам светит, что хорошо так светит, вообще супер. Скажам усе разам, ад усяе душы і ад усяе думкі нашае скажам. Госпадзе, змілуйся. Almachtige Heer, God van onze vaderen, wij bidden u, luister en wees barmhartig. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ook bidden wij voor onze broeders, de priesters, de priestermonniken, de diakens en de monniken, en voor geheel onze broederschap in Christus. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за слугаў Божых, усіх беззаконна зняволеных у Айчыне нашай, і ўсіх пераследаваных, усіх хворых, безнадзейных, усіх людзей добрай волі, усіх, што загадалі нам нягодным маліцца за іх, і ўсіх тут прысутных людзей, каб добры і міласэрны Бог наведаў іх і дараваў ім спакойнае жыццё, здароўе, поспех у кожнай добрай справе, і каб адпусціў ім усе іхныя правіны вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ook bidden wij voor de zalige en immer herdachte stichters van deze kerk, voor alle reeds gestorven priesters, broeders en zusters en voor de rechtgelovigen van de gehele wereld. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць у ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Want Gij zijt een barmhartige en menslievende God, en u zenden wij eer, Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амін. Усе верныя яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Ondersteun ons, red ons, ontferm over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, wijsheid. Каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Pagina 15. Што тайны спосаб, мы што тайны спосаб прадстаўляем, прадстаўляем херувімаў і жыватворчай Тройцы, і жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым, адложым цяпер, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Адложым, адложым цяпер, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Алілуя, алілуя, алілуя. Свяцейшага Вселенскага Архірэя і Айца нашага Францішка, Папу Рымскага і Богалюбнага епіскапа нашага Яна, пачэснага апостальскага візітатара архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і манаства, Яго міласць караля Філіпа, урад, належныя ўлады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою бельгійскай краіны, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, Богам сцеражоныя народы украінскі, польскі, расійскі, літоўскі і ўсе народы, лёсы якіх перасекліся з лёсам народу нашага, дабрачынцаў і заснавальнікаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, Хай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Moge de Heer God in zijn koninkrijk gedenken u allen, christenen van katholiek geloof, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць ангельскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Допоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Pagina 16. Voor de kostbare gaven die geofferd zijn, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і ўсіх, што з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Dat wij behoed mogen blijven voor alle kwelling, toorn, gevaar en nood, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Laten wij onze zeer heilige, onbevlekte, zeer gezegende, glorierijke vorstin, de moeder van God en altijd maagd Maria, en alle heiligen gedenken en onszelf en elkaar, en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Табе, Госпадзе. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Vrede aan allen. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы, дзверы, у мудрасці будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святла ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Staan wij met eerbied, staan wij met vreze. Laten wij erop bedacht zijn het heilige offer in vrede op te dragen. Станем добро, станем со страхом, уважливо святое ахвярование у мире приносить. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста і любоў Бога і Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Ты, Айцец Госпада нашага Ісуса Хрыста, вялікага Бога і Збавіцеля надзеі нашай, які з'яўляецца вобразам Тваёй дабрыні, вернаю пячаткаю Твайго падабенства, паказваючы ў сабе Цябе, Ойча, Словам жывым, праўдзівым Богам, спрадвечнаю мудрасцю, жыццём, асвячэннем, сапраўдным святлом. Бо праз Яго Дух Святы аб'явіўся, Дух праўды, дар усынаўлення, парука будучае спадчыны, пачатак вечных дабротаў, жыватворчая сіла, крыніца святасці, сілаю якога ўсякае разумнае адухоўленае стварэнне служыць Табе і безупынна Цябе хваліць. Бо Табе служыць увесь сусвет, Цябе хваляць анёлы, арханёлы, пасады, гаспадарствы, пачаткі, улады, сілы, шматвокія хэрувімы, навокал Цябе стаяць серафімы, шэсць крылаў у кожнага, двума засланяюць твары свае, двума ногі і двума лётаюць, безупынна пераклікаючыся між сабою і несціханымі галасамі. Пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы, кажучы. Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасанна на вышынях. Гаварыў да нас вуснамі слугаў Тваіх прарокаў, прадвяшчаючы будучае збаўленне, даў закон на падмогу і устанавіў анёлаў апекуноў. Калі ж споўніўся час, Ты прамовіў да нас праз самога Сына Твайго, якім Ты вякі стварыў. Ён, будучы спрадвечным Богам, ззяннем славы Тваёй і вобразам Твайго падабенства, утрымліваючы ўсё ў існаванні словам сілы сваёй, не палічыў за здабытак быць роўным Табе, Богу і Айцу, але з'явіўся на зямлі і пажыў сярод людзей. Узяўшы цела ад святое Дзевы, ён спустошыў сябе, прыняўшы выгляд слугі, стаўшыся падобным да цела нашай пакорлівасці, каб учыніць нас падобнымі да вобразу сваёй славы. Паколькі праз чалавека грэх прыйшоў на зямлю, а з грахом смерць, а адзінародны Сын Твой, які прабывае ва ўлонні Тваім, Божа і Ойча, захацеў нарадзіцца ад жанчыны, святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, падпарадкаваўшы сябе закону і асудзіць грэх целам сваім, каб тыя, што памерлі ў Адаме, ажылі ў самім Хрысце Тваім. Пажыўшы на гэтым свеце, даўшы збавенныя запаведзі і адвярнуўшы нас ад ідальскае маны, Ён прывёў нас да пазнання Цябе, праўдзівага Бога і Айца, набыўшы нас сабе і зрабіўшы нас людзьмі выбранымі, уладарным святарствам, народам святым, і ачысціўшы нас вадою і асвяціўшы Духам Святым, даў сябе ўзамен за смерць, пад уладаю якое мы, зняволеныя грахом, прабывалі. Зышоўшы крыжом у пекла, каб напоўніць сабою ўсё, ён суняў болі смерці і, уваскросшы на трэці дзень, бо немагчыма было ўтрымаць у тленнасці ўладара жыцця, устанавіў шлях да ўваскрасення кожнаму чалавеку, сам стаўшыся першынцам з тых, што заснулі, першародным з мёртвых, каб мець пяршынства ва ўсім. І ўзышоўшы на неба, ён сеў на вышыні па правай руцэ тваёй магутнасці, адкуль прыйдзе даць кожнаму паводле ягоных заслугаў. Для нас жа ён пакінуў вось гэты успамін сваіх збавенных мукаў, якія мы выконваем з ягоным запаветамі згодна. Перад тым, як ісці на сваю дабравольную, вечнапамятную і жыватворчую смерць, у ноч, калі ён аддаў сябе за жыццё свету, ён узяў хлеб у свае святыя бязвінныя рукі і, ахвяраваўшы яго табе і Богу і Айцу, аддаўшы падзяку, паблаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў». Амін. У падобны спосаб, узяўшы чашу плоду вінаграднага, змяшаўшы, аддаўшы падзяку, паблаславіўшы і асвяціўшы яе, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Drinkt allen hieruit, dit is mijn bloed van het nieuwe verbond, dat voor u en voor velen vergoten wordt, tot vergeving van de zonden». Амін. Рабіце гэта на мой успамін. Кожны раз, калі вы ясце гэты хлеб і п'яце з гэтае чашы, вы прыгадваеце маю смерць і вызнаеце маё ўваскрасенне. Таму, Уладару, успамінаючы ягоныя збавенныя мукі, жыватворчы крыж, трохдзённае пахаванне, уваскрасенне з мёртвых, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ Цябе, Бога і Айца, слаўнае і страшнае ягонае другое прыйсце, прыносім Табе Тваё ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. С праотцами, айцамі, патрыярхамі, прарокамі, дабравеснікамі, мучанікамі, вызнаўцамі, настаўнікамі і з усякою душою праведнаю, што ў веры спачыла. Асабліва з найсвятою усячыстаю, найблагаславёнаю, слаўнаю Уладаркай нашай Багародзіцаю і заўсёды Дзеваю Марыяй. Найсвятая У Багародзіца, Табе дапамагай нам. радуецца поўная ласкі усякае стварэнне, сабор анёлаў і род людскі, асвячаны хорамі і раю духоўны, пахвала Дзева, ад Цябе Бог прыняў цела і стаўся дзіцяткам, Бог наш прадвечны. У лоне Тваё Ён зрабіў пасадам сваім, і нутро Тваё Ён учыніў больш прасторным за неба. У Табе радуецца поўная ласкі усякае стварэнне. Слава Табе! Успомні, Госпадзе, прысутных тут людзей і што адсутнічаюць дзеля важных прычын. Злітуйся над імі і ўсімі намі паводле Тваёй вялікай міласэрнасці. Напоўні склады іхнія усякім дабром, сужэнствы іхнія ўмацуй у спакоі і згодзе, будзь апекуном дзетак, настаўнікам моладзі, падтрымкаю старых, дай суцяшэнне маладушным, расцярушаных збяры, тых, што паддаліся спакусе, навярні і з'яднай з Тваёй святой паўсюднай апостальскай царквой. Выбаў тых, што церпяць ад духаў нячыстых, будзь з тымі, што падарожнічаюць па моры, зямлі, ў паветры. Барані ўдоваў, за сірот заступайся, вызвалі палонных, аздараві хворых, будзь памятлівы, Божа, тых, што пад судом, у вязніцах, на катаржных работах і на выгнанні, і ва ўсякай патрэбе, бядзе і цяжкіх абставінах. І усіх тых, якія маюць патрэбу ў Тваёй вялікай міласэрнасці, тых, што любяць нас і ненавідзяць нас, і тых, што прасілі нас недастойных маліцца за іх, і ўсіх людзей Тваіх успомні, Госпадзе Божа наш, і пашлі ім багацце Твайго змілавання, даруючы ім спаўненне просьбаў дзеля іхняга збаўлення. І калі мы каго прамінулі дзеля няведання, альбо праз забыццё, або дзеля мноства імёнаў, Ты, Божа, які ведаеш кожнага века і імя ад улоння маці, сам іх успомні. Бо Ты, Госпадзе, помач бездапаможным, надзея знявераных, збавіцель тых, што гінуць у бурах, прыстанішча падарожнікаў, лекар нядужых. Дык будзь усім для ўсіх, ведаючы кожнага просьбу, дом і патрэбу. Выбаў, Госпадзе, гэты горад і всякі горад і краіну ад голаду, пошасці, землятрусу, паводкі, агню, мяча, нападу ворагаў і братабойчае вайны. Насамперш успомні, Госпадзе, свяцейшага Вселенскага архіерэя і айца нашага Францішка, Папу Рымскага і багалюбнага епіскапа нашага Яна і ўсіх праваслаўных епіскапаў. Захавай іх для святых Тваіх цэркваў у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. И всех, и все. Наведай нас, Госпадзе, ў Тваёй дабрыні, аб'явіся нам у багацці шчодрасцяў Тваіх, даруй нам памяркоўнае і прыемнае надвор'е, пашлі дажджы мірныя на зямлю, каб яна магла прынесці багаты ўраджай. Блаславі круг году ласкі Тваёй, спыні разлады царкоўныя, суцішы хваляванні народныя, усякія праявы ілжывых вучэнняў хутка патушы сілаю Святога Твайго Духа. Прымі нас у Тваё валадарства, зрабіўшы нас дзецьмі святла, дзецьмі дня, і дай нам любоў Тваю, Госпадзе Божа наш, які ўсё даў нам. І дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае і велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. En de barmhartigheid van onze grote God en Verlosser Jezus Christus zal met u allen zijn. І з Духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ і яшчэ у міры Господу памолімся. Госпадзе, змілуйся. Pagina 23. Voor de kostbare gaven die geofferd en geheiligd zijn, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Dat wij behoed mogen blijven voor alle kwelling, toorn, gevaren, nood, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Dat de gehele dag volmaakt, heilig, vreedzaam en zonder zonde mag zijn, laten wij de Heer smeken. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душаў і целаў нашых у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Om vergiffenis en kwijtschelding van onze zonden en tekortkomingen laten we de Heer smeken. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душаў нашых і міру для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Dat wij de nog overblijvende tijd van ons leven in vrede en boetvaardigheid mogen doorbrengen, laten wij de Heer smeken. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Laten wij om eenheid in het geloof en de gemeenschap met de Heilige Geest smeken en onszelf en elkaar en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі Уладару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Unser Vater. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё. Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Want van u is het koninkrijk en de macht en de heerlijkheid, Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, і Твой Усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Амінь. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Будзьма ўважлівыя, святыя рэчы для святых, weest aandachtig, het heilige voor de heiligen. Адзін святы, адзін Гасподзь Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Благаслаўлёная цеплыня святых Тваіх спрадвеку, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Цеплыня веры, поўная Духа Святога. Амінь. Прабачце, браты і сёстры, усе мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам, учынкам, думкаю ці занядбаннем. Вось падыходжу да Хрыста несмяротнага Уладара і Бога нашага. Святое і пачэснае Цела Госпада і Бога, Ізбаўцы нашага Ісуса Хрыста, даецца мне, святару Яну, для адпушчэння грахоў маіх і жыцця вечнага. Госпадзе, я вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Божы, Бога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны, не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Плюс 8. На зямлі падараваны час, каб нам сцежку да Бога знайсці. Сам Ісус прамаўляе да нас: «Вас усіх хачу, дзеці, спасці». Ісус, заквітнела ўся цветам зямля, Ісус, птушка сваё гняздзейка ўе, Ісус, на збаўленне надзея мая, Ісус, міласэрнасць я слаўлю Тваю. Свет тэрор прапануе вайну, а Ісус мір прыносіць душы. Ён спакутаваў маю віну, памалюся да Бога ў цішы. Ісус, ляціць спеў да высокіх нябёс, Ісус, усе правіны прашчаю даруй. Ісус, шчодра ласку спашлі на наш лёс. Ісус, Целам, Крывёю ўсіх нас пасілкуй. Завяршылася мука Твая, на крыжы дзеля нас Ты памёр. Прыйдзеш як справядлівы суддзя, будзь да нас міласэрны цяпер. Ісус, усіх да сэрца свайго прыгарні. Ісус, Ты для грэшнікаў рай адчыні. Ісус, промнем у душу маю зазірні. Ісус, як бязмежна Ты нас палюбіў. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Komt nader met vreze Gods, met geloof en met liefde. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова Слуга Божий. прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Цела Хрыстова Святое Цела, Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў жыцця вечнага. Слуга Божая Кацярына, прымай святое Цела, Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў жыцця вечнага. Слуга Божы Роббе, прымай святое Цела і Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў жыцця вечнага. Амін. Слуга Божы, Матузів нам, Марик, прымай святое Цела і Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў жыцця вечнага. Амін. Цела Хрыстова Слуга Божая, прыміце. Анастасія, Кацярына, прымай Святое Цела і Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, служыцеля, слуга Божы, Аліна, прымай Святое Цела і Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, вечным слуга Божы, Апаліць, прымай Святое Цела і Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, Прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Туды паехаў. Збіла вас. Збіла вас. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Кадзіла Табе прыносім, Хрысце Божа, вогонь благоўні. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Благаслаўлёны Бог наш. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў, immer nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, статуп. Атрымаўшы боскія святыя ўсячыстыя, несмяротныя нябесныя жыватворчыя страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Understønn ons, rett ons und ferme over ons en bevar ons og hodru gnade. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, Госпадзе Божа наш, за атрыманыя святыя Твае чыстыя, несмяротныя нябесныя тайны, якія Ты нам дараваў для нашага дабра і для асвячэння і ацалення душаў і целаў нашых. Дай, Уладару ўсіх, каб прыняцце святога Цела і Крыві Хрыста Твайго было нам для веры беззаганнай, для любові шчырай, для памнажэння мудрасці і аздараўлення душы і цела, для адпору усялякаму супраціўніку, для захавання Тваіх запаветаў, для добрага адказу на страшным судзе Хрыста Твайго. Wij danken U, menslievende Meester, omdat Gij ons vandaag weer hebt laten delen in deze geheimen van leven en verrijzenis. Maak ons levenspad recht. Versterk ons in onze toewijding aan U. Waak over ons leven en blijf bij ons. Бо Ты освячення наше, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю, і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго, Ты іх услаў Тваёй боскаю сілай, не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашым народам, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары, ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Ягоная чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Найчыстае Свае Маці, між святымі айца нашага Васіля Вялікага, архібіскупа Кесарыі Кападакійскай, святой вялебнай Маці нашай Марыі Егіпецкай, святога Яна Меншага Вучняга, святога Рыгора Дэкаполіта, святога Касмы, епіскапа Халкідонскага, святой Атанасіі, Цудатворыцы, і ўсіх святых, памяць якіх сёння адзначаем, святой вялебнай Маці нашай Еўфрасінні, ігуменні Полацкай, святаначальніка Кірыла, біскупа Тураўскага, святамучаніка Язафата, архібіскупа Полацкага, святых і праведных богайцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Магутны Божа, Уладар сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларуссёй, ціхай і ветлай, прасыпь прамені свае хвалы, дай спору працы штодзённай шчырай, на лусту хлеба, на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі ў малот, зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі свабоднай краіну нашу і наш народ. Наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Дзякую, мілыя Богу, браты і сёстры, за вашу малітву, за ваш удзел у боскай літургіі. Хай добры Бог па малітвам Найсвяцейшай Багародзіцы і заступніцтву Маці нашай Марыі Егіпецкай пачуе вашы просьбы і благаславенне спашле вам і на вашы сем'і, і на вашых родных і блізкіх, і дасць вытрываць у добрым. Абвесткі наконт набліжаючайся Пасхі, Вялікадня. Наступная нядзеля, адпаведна нашаму календару, мы адзначаем Вербную нядзелю. Літургія будзе ў свой час о 12 гадзіне. А Вялікдзень у нас прыпадае на 2 траўня, 2 мая. І набажэнства велікоднае распачнецца раней, таму што дзейнічае камендантскі час, як вы памятаеце, таму неабходна нам будзе распачаць нашмат раней. Будзе набажэнства у суботу а 7 гадзіне вечара пачатак набажэнства. Як вы памятаеце, у сувязі з пандэміяй абмежаваная колькасць удзельнікаў, строга абмежаваная. 15 чалавек веруючых могуць прысутнічаць на набажэнстве, не лічачы святара і арганіста. Гэта значыць 2 плюс, 15, 2 плюс. Таму, калі ласка, хто жадае ўдзельнічаць загадзя, так сказать, папярэдзь, ну, зразумела, тыя актыўныя, хто пастаянна ўдзельнічае, гэта не трэба гаварыць, а хто экстра з вашых знаёмых захоча, то загадзя, калі ласка, зарэзервуйце месца. У пятніцу, Вялікую пятніцу 30 красавіка, квітня, апреля, а 7 гадзіне вечара чытанне 12 евангелляў, таксама ў царкве, і таксама колькасць удзельнікаў абмежаваная 15 2 плюс. Так што, калі ласка, хто жадае ўдзельнічаць, прыміце удзел у пакаянным набажэнстве 12 пакутніцкіх евангелляў Вялікай пятніцы і у велікодным урачыстым набажэнстве. На жаль, разам разгавення не можа быць у нас у гэтым годзе. Вось так што пасля велікоднага набажэнства адразу ўсе могуць адпраўляцца дадому, каб там разгаўляцца і святкаваць Вялікдзень далей. У нядзелю літургіі ў сам дзень не будзе ўжо, а будзе малітоўная служба тут о 12 гадзіне і блаславенне, хто яшчэ не блаславіў пасак. Так што сваім знаёмым таксама можаце сказаць, могуць у 12 гадзін у нядзельны дзень прыйсці, атрымаць блаславенне і асвячэнне. Памажы Божа. Dank u hartelijk voor uw deelname in goddelijke liturgie. Binnen 2 weken vieren wij volgens onze kalender Pasen. Dus plechtige liturgie zal beginnen op zaterdag 1 mei om 7 uur, maar beperkte aantal van de deelnemers. Dus 15, 2 plus 2, dus 15 personen maar. Dus als iemand wil deelnemen, moet inschrijven zeker en vast. Een grote vrijdag, 30 april om 7 uur. Wij lezen ook 12 evangeliën over de lijdens van onze lieve Heer. Dat is boete, dienst en ook mogelijkheid om te biechten. Таксама, як у Вялікую пятніцу, можна паспавядацца, хто яшчэ не спавядаўся ў гэтым годзе. Благаславенне Гасподняе на вас, ласка Ягоная, чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Можаце падысці, узлажыць крыж на голову. Благаславенне Гасподняе. Благаславенне Гасподняе на вас. Благаславенне Гасподняе. Благаславенне Гасподняе. Благаславенне Гасподняе. Zegen Gods. Gods zegen. Gods zegen. Gottes Segen.